Ой, добрый вечер усім. Прабачце, зачытаўся. У мяне ж новае захапленне. Спачатку я чытаю кнігу, а пасля гляджу фільм, зняты па гэтым творы. Бывае адзін у адзін сюжэт, а бывае столькі адрозненняў. А вы так спрабавалі? Салют, сябры! Прывітанне, Данік! Як твае справы? Добрый вечер, Топа. Мы таксама рады цябе бачыць. О, а у цябе добра атрымліваецца. Што атрымліваецца? Гаварыць, як сапраўдны акцёр. Гэта ж ты пачаў так гаварыць, а я табе падыграў. Данік, а чаму ты ўсё за мной паўтараеш? Ды нічога я не паўтараю. Я ж сказаў, я табе падыграў. Не-не-не, не адпінайся. Усё зразумела. Ты за мной паўтараеш. Добра, няхай будзе па-твойму. Я за табой паўтараю. Толькі чаму ты такі ўрачысты? Ты так заўсёды будзеш размаўляць з сябрамі. Прывітанне, мяне завуць Топа. Добры вечар, які цудоўны дзень. А у цябе добра атрымліваецца. Гэта я за табой добра паўтараю. Толькі, Топа, скажы па сакрэце, ну, навошта табе гэта ўсё? Ну хіба не зразумела? Нічога не зразумела. Я вырашыў здымацца ў кіно. Ух ты, здорово! Вось і рыхтуюся. І ці хутка мы цябе ўбачым на шырокіх экранах? Ну, пакуль што не ведаю. Я толькі прыдумаў, што хачу стаць акцёрам. Добрая ідэя. А ты ўжо ведаеш, у якім фільме будзеш здымацца? Адкуль? Ты першы, каму я пра сваё жаданне расказаў. А ў якой ролі хочаш здымацца? Таксама не ведаю. О, у ролі мішкі Топы, і ўсё. Ну, можна і ў ролі мішкі Топы. А ты ж хочаш стаць вядомым акцёрам? А як жа інакш? Ну, тады ты павінен быць гатовым да розных роляў кіно. А ты падкажы, з якой лепш пачаць? Ну, з ролі, якая б усім запомнілася. Была яскравая. А можа я... О, шэрага ваўка паспрабую сыграць. Страшнага. А у нас маска ваўка ёсць? Ёсць. Ой, давай. Ой. Ого. Топа. Так. Ой. Спрабую. Я страшэнны шэры воўк. Ну, як падыходзіць? Топа, воўк не гаворыць з такім голасам. Паспрабуй быць больш злым. Ну, добра. Зараз я ўсіх прагляду. Вось такі вобраз і запомніцца нашым гледачам. Ой, не, Данік. Здымі з мяне гэтую маску, хутенька. Так, ось так. О. Не, усё ж такі не. Што, табе не падабаецца гэтая роля? Не, она мне спадабалася. Толькі ж мяне ніхто не пазнае. Хто здагадаецца, што так цудоўна ролю ваўка выконваю я, знакаміты акцёр Топа. А ў кожным фільме ёсць цітры. А, гэта калі імёны розныя хутка плывуць па экране? Так, імёны тых, хто выконвае галоўныя ролі ў кіно, пішуць у самым пачатку. І пра мяне напішуць у ролі злога воўка Топа? Усё правільна. Не, я хачу такую яскравую ролю, каб мяне адразу можна было пазнаць, без цітраў. Тады роля мішкі Топы табе цудоўна падыдзе. Будзеш рэпеціраваць? А што тут рэпеціраваць? Ты адразу пачынай мяне здымаць. Вось, кінааператар гатоў. Пачынаем і пастарайся. Добра. Пам-пара-пам-пам-пам. Я лепшы ў свеце мішка-таптышка. Сёння я з'еў 10 бочак мёду і вялізны кошак маліны. Стоп, знята. Ура! Фу, ажно стаміўся. Першы дубль ёсць, здымаем другі. Дубль? Як яшчэ дубль? Дубль – гэта той жа эпізод, які здымаюць некалькі разоў. А для чаго? Ну, каб потым выбраць лепшы. Менавіта ён і трапляе ў фільм. І колькі такіх дубляў можа быць? І 2, і 3, і 10. Ого! І трэба паўтараць адно і тое ж столькі разоў? Менавіта так.
Ну, калі ты гатовы, пачынаем. Камера, мотор. Поехали. Пам-парапам-пам-пам! Я лепшы ў свеце мішка-таптышка. Сёння я з'еў 10 бочак мёду і вялізны мех цукерак. Стоп, знято. Фу, здорова атрымалася. Ай, Топа, прыйдзецца яшчэ адзін дубль здымаць. Ты ж словы замяніў. То ты маліны ясі, а то цукеркі. А калі я ем і тое, і другое? Давай яшчэ адзін дубль. Ой, ну давай. Пачынаем. Пам-парапам-пам-пам! Я лепшы ў свеце мішка-таптышка. Сёння я з'еў 10 бочак мёду і вялізны мех цукерак. Ой. Стоп, знята. Трэба яшчэ адзін дубль. Данік, гэта ты спецыяльна? Ды не, проста ты зусім іншым голасам у папярэднім дублі гаварыў. Ой, Данік, я ўжо стаміўся. Дай перадыхнуць. Ну, добра, пакінем трэці дубль. Топа, можа цябе іншым акцёрам пераагучыць? Як? За мяне будзе гаварыць іншы акцёр? Не хвалюйся, ўсё будзе добра. Ты што? Я хачу ўсё сам у кіно рабіць. Яшчэ і трукі каскадёрскія. Растлумач. Ну, будзеш з вышыні верхам на кані скакаць. Я думаў усё сам, толькі трошкі падрыхтуюся. Ну, тады наш фільм будзе здымацца вельмі доўга. Ой, Данік, нешта мне ўжо перахацелася кінаакцёрам станавіцца. Вельмі ўсё складана. А любая справа, калі да яе адказна падыходзіць, вельмі няпростая. Давай лепш падрыхтуемся, можа, у нас такі цудоўны фільм атрымаецца. Дамовіліся. А зараз давай адпачнём і паглядзім мульцік. Давай. Ну, а зараз усім час скласціся спаць. І будзем глядзець цікавыя сны фільмы. Цікавых праглядаў усім. Дабраныч, сябры. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.